Гэты будынак на Барыкіна ветэран навукі, вучэбна-лабараторны корпус тэхнічнага універсітэта бачыў усё ад першых няўпэўненых крокаў студэнтаў да бліскучых дыпломных праектаў. Сёння будынак у прадчуванні новага уласніка. Здание было построено в 1988 году, еще при Советском Союзе. Имеет достаточно оригинальный проект, расположено в таком неплохом месте, представляет определенную перспективу для потенциальных инвесторов. Площадь здания более 8 тысяч квадратных метров, 12-этажное здание, оборудовано необходимыми инженерными коммуникациями, все действует. Маёмасць не проста камяні і бетон, гэта бясцэнны рэсурс эканомікі. Аўкцыёны ператвараюць нямы патэнцыял у рэальныя магчымасці. У 2025 годзе камітэт дзяржмаёмасці вывеў на рынок 47 аб'ектаў невыкарыстоўваемай маёмасці на сумму, якая перавышае 700 тысяч рублёў. Большое количество площадей оказались вновь задействованы в хозяйственном обороте, более 30 тысяч квадратных метров. Мы продолжаем эту работу, конечно, и в текущем году. Уже сформированы планы на этот год, более 150 предложений, из которых треть будут предложены впервые. По ним уже практически по всем определена стоимость, по которым они будут выставляться на торги. Вызначэнне пачатковай цаны падмурак празрыстага аўкцыёну. Арганізатар, абапіраючыся на дакладны ацэначны кошт, задае стартавую планку. Дзяржаўная маёмасць – гэта адмысловая катэгорыя, дзе ацэнка – гэта толькі палова справы. Абавязковая экспертыза або праверка пацвярджае яе дакладнасць. Гэта гарантыя таго, што кожны рубель, укладзены ў дзяржаўныя актывы, будзе ацэнены па вартасці, а торги пройдут справедливо и открыто. За 2025 год мы провели экспертизы и оказали консультацию по 295 объектам нашим. Наиболее распространенное замечание – это когда формируется состав объекта, который будет выставляться на аукцион, то не учитываются объекты, которые фактически находятся на земельном участке. Также есть замечания по поводу ведения бухучета в части амортизации либо переоценки данных объектов. За апошнія 3 гады нерухомасць, якая раней была мёртвым грузам, стала працаваць актыўней. У мінулым годзе спецыялістамі праведзена абследаванне звыш 4,5 тысяч аб'ектаў, 336 населеных пунктаў з вынесеннем звыш 700 заўваг. Прычым гэта не проста кантроль, а метадычная дапамога, як вярнуць у абарот або вызваліць месца для будучыні. За истекшие 3 года количество вовлеченных объектов увеличилось на треть, а количество сносимых аварийных в 1,5 раза. Также стоит отметить, что на территории Гомельской области вовлекаются в хозяйственный оборот и объекты республиканской собственности, и подведомственных организаций. Таких было за 2025 год 45 объектов. Усе аб'екты, якія прапаноўваюцца на продаж, аренду, перадачу або запланаваныя да зносу, знаходзяцца на сайце камітэта дзяржмаёмасці. Адно з галоўных у гэтай справе, што дзяржава ідзе насустрач зацікаўленым асобам і прадстаўляе шэраг ільгот і прэферэнцый ад растэрміноўкі да паніжэння пачатковага кошту на 50-80%, а таксама ўстанаўлення яго ў памеры адной базавай велічыні. Тацяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».